Нарэшце здарылася не па 500, а па 1000. Белстат шакаваў беларусаў нечаканым заробкам. Абавязкова паглядзіце і напішыце, які ў вас. 626 палітвязняў вызваленыя, але ёсць нюанс. ЗША мяняюць рэжым. Афіцыйна. Трамп і Лукашенко ў змове? У сённяшнім выданні праграмы «Прабел». Чаму Лукашенко паслаў Хрэніна? Самаабвешчаны незадаволены сваім міністрам абароны і аддаў сакрэтны загад праверыць элітную брыгаду праз галаву камандавання. Ці дапаможа баявы рытм лямпы ў ангары і нарматывы па падцягванні схаваць страх перад украінскімі дронамі. Чарка і скварка супраць новага віруса. Пакуль свет палохаюць новай заразай, Лукашенко ўжо рыхтуе свой антысептык, трактар, лазню і сала, якое не заслужыла Сабаленка. А чаму? І чаму расійскія малочнікі завылі ад якасці беларускага тварагу? Сабачья вернасць, азаронак супраць Зяленскага. Грышка выступіў на абарону Умкі, якога пакрыўдзіў украінскі прэзідэнт. Чаму верны прапагандыст брэша лепш за шпіца, але пакуль не заслужыў права спаць на стале ды віляць хвастом. Глядзіце, як Эйсман прыкрывае шэфа сваімі грудзьмі, пакуль у Кіеве ловяць беларускіх шпіёнак балбатух. Трамп, пінгвіны і беларускае чарніла. Белы дом паблытаў Беларусь з Бельгіяй. І да чаго гэта прывяло? Трамп назваў сябе дыктатарам, а Грэнландыю засяліў пінгвінамі. Лепш быць дыктатарам з пінгвінамі, чым голубым, відаць, падумаў Трамп. Але Лукашенко ўсё роўна. Ён ужо збіраецца дзяліць лёд разам з Дональдам і замяняць французскія віны калачынскай барматухай, а дакладней пладова-выгадным сортам. Чаму санкцыі Трампа гэта суцэльны профіт для беларускіх вінаробаў і як Беларусь зараз узляціць у сусветных рэйтынгах? Чаму і Нобелеўскі камітэт праваліў план па вызваленні Беларусі? Як мяшок на галаве Лукашэнкі мог бы выратаваць краіну, калі б еўрапейцы былі больш кемлівымі? Прабел. Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Лукашенко собраўся паслаць Хрэніна з міністэрскай пасады. Самаабвешчаны незадаволены, ува што гэты Хрэнін, не лысы, ператварыў яго кішэнную армію. І таму адначасова з вучэннямі Міністэрства абароны аддаў сакрэтны загад праверыць сваю элітную 19-ю гвардзейскую механізаваную брыгаду ў Лепельскім раёне. Такога ў Беларусі яшчэ не было. Президентом страны принято решение, напрямую, минуя Министерство обороны, минуя министра обороны, было вручено распоряжение через государственного секретаря Совета Безопасности командиру механизированной бригады на приведение воинской части в боевую готовность. Гэта ж адкрытае сведчанне, што Лукашенко не давярае Хрэніну і каб паказаць месца свайго міністра ці свайму міністру, вырашыў задзейнічаць гвардыю, і ў тых атрымалася. Як вам гэты баявы рытм, які задавала армейская лямпа ў ангары? Адразу бачная поўная баявая гатоўнасць, а далей праезд праз гурбы снегу дзясятка БМП-2, і кожная абавязкова з чырвона-зялёным сцягам, і кожная справілася з пастаўленай місіяй. Каб у выпадку вайны баявая машына пехоты магла з лёгкасцю выявіць і сваім корпусам дакладна знішчыць БПЛА праціўніка. А калі не атрымаецца ў баявой машыны, у Беларусі ж ёсць зенітныя аўтаматы. І нават суперсалдаты, якія адпрацоўвалі па БПЛА на мяжы з Украінай, а пасля паспявалі яшчэ і гільзы сабраць. Все, отставить огонь! Предохранители поставили! Забираем гильзы! Толькі дзе былі тыя суперсалдаты, калі ў Добрушы упаў расійскі шахет? Мабыць, усе на праверку баягатоўнасці з'ехалі, нарматывы па падцягванні здаваць. Калі верыць Лукашенку, менавіта падцягванне гэта самае важнае для салдата. Главнокомандующим вооруженными силами Республики Беларусь, президентом Республики Беларусь Александром Григорьевичем Лукашенко уделяется особое и первостепенное внимание физической подготовке, которую он рассматривает как залог боеспособности вооруженных сил в условиях напряженности. Бедны Березінскі ад 25-градуснага марозу ледзь не забыўся прозвішча свайго галоўнакамандуючага. Ці можа гэта страх перад здачай нарматыву па падцягванні так на яго паўздзейнічаў? Вось так, оказывается, павінна выглядаць сучасная армія паводле Лукашэнкі, з вялікімі маршамі баявой тэхнікі, са сцягамі і падцягваннямі. Нездарма ж лукашэнкаўскі палкоўнік пра гэта сказаў. Будут ли недостатки?
Я уверен, обязательно будут. Але ўсю сутнасць гэтай неспадзяванай праверкі боегатоўнасці паводле сакрэтнага загаду Лукашэнкі перадае прозвішча камандзіра яго гвардейцаў Чарнуха. Все такие мероприятия по проверке боевой готовности, особенно внезапные, они, конечно же, имеют положительную концепцию. Вось такая яна праверка арміі ад Лукашэнкі. Не тое, што ў Хрэніна, які з падначальнымі яму войскамі займаецца нейкімі там беспилотниками. Особое внимание будет уделено отработке вопросов охранения, маскировки и противодействия современным средствам борьбы, таким как беспилотным летательным аппаратам. Оказывается, Лукашенко вельмі не падабаюцца беспілотнікі. Яму калашы і грады падавай. Але чаму самаабвешчаны раптам выступіў супраць развіцця беспілотнікаў у Беларуси? Сегодня все с ума сходят от БПЛА, беспилотных летательных аппаратов. Ну просто сходят с ума. Справа ў тым, што Хрэнін актыўна наладжвае вытворчасць БПЛА ў Беларусі для патрэбаў расійскай арміі. І рана ці позна ў гэтыя заводы проста прыляціць, як лётае і прыгожа выбухвае ў суседняй Расіі. А яшчэ ж беларускіх салдат і школьнікаў налева і направа вучаць кіраваць гэтымі дронамі. Хто-небудзь з гэтых вучняў можа дайсці да таго, што замовіць на Wildberries ці Озоне, ці Амазоне, калі ўсё ж такі ён будзе там дзейнічаць дрон, і адправіць яго з прывітаннем у сонечныя Дразды. Ці, напрыклад, у рэзідэнцыю, у які астрашыцкі гарадок. Страшна? Очень страшна. Страшно. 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 Дай, владыку, покой, Господи. А яшчэ пад старасць гадоў Лукашенко стаў сумнявацца, што дроны ўвогуле могуць быць карысныя ў нашых прыродных умовах. Уж слишком ли нам помогут беспилотные летательные аппараты, если брать военные действия? Очень они нам помогут в лесисто-болотистой местности, особенно в лесистой. В степи, пустыне, ну да, там все как на ладони. Птичку запустил, цель нашли, атакуем, ничего не мешает. А как в лесу? А так, як гэта робяць ваяры палка Каліноўскага, тым больш, што ўжо маюцца і больш развітыя сістэмы, чым проста дроны. Беспілотныя авіацыйныя комплексы такога тыпу гэта больш глыбокая выведка, значна больш магчымасцяў і ніша, якая знаходзіцца вышэй за выведку пярэдняга краю. Таму атрымоўваецца, што Хрэнін худа-бедна, але развівае армію, а Лукашенко страшыць тое, што ён, аказваецца, рыхтуе салдатаў пад іншага гаспадара, таго, які ў Крымлі. А такое рана ці позна выйдзе з-пад кантролю. Таму лепш рабіць тое, што ў яго традыцыйна атрымліваецца ў беларускім войску. Фарбаваць траву, заварваць люкі перад прыездам Лукашэнкі, квадратныя сумёты снегу, ладзіць маршы и подтягивания. Именно поэтому выбраны самые сложные нормативы по физической подготовке. Сегодня мы принимаем подтягивания на перекладине. А яшчэ Лукашенко знайшоў вялікі плюс ад новых сакрэтных праверанняў. Прибытие президента может быть неожиданно для всех, как и для тех, кто проверяет, и для тех, кто держит, скажем так, экзамен. Дык гэта ж як другое прыйсце Хрыста. Наступіць ці не, але ўсе павінны быць наготове. А ў выпадку з Лукашэнкам гэта можа быць так. Абвяшчаеш сакрэтную праверку, калі ў цябе здароўе зусім пагоршылася. І тады дні 2-3 можна спакойна адлежвацца ва ўласнай віп-больніцы, а не на холадзе і марозе, як тыя салдаты. А калі раптам народ пачне задавацца пытаннем, куды ж ты знік? З'яўляецца Вальфовіч і быццам бы нічога не здарылася, кажа, што Лукашенко дзень і ноч не спіць, а толькі кантралюе армію. Сдально, видать. Президента интересует, как в мороз, как в такую непогоду личный состав одет, обут, накормлен, подготовлены ли места размещения обогрева на полигонах, есть ли горячий чай, есть ли дополнительное питание в ходе полевых занятий. Но вот все вот эти вопросы до мелочей опускается президент, а умеет ли воевать в лесу? У нас же лесисто-болотистая местность. Але можаш і так здарыцца, што менавіта адно з такіх сакрэтных і нечаканых праверанняў стане для Лукашэнкі апошнім. А як вам такая перспектыва? Пішыце ў каментарах, не саромцеся, не баіцеся, калі для вас гэта бяспечна. З'явілася інфармацыя, што ў Індыі людзей апанавала новая зараза, вірус Ніпах, і таксама перадаецца ад кажаноў, як і каронавірус. Вірус, праўда, не новы, вядомы яшчэ з канца 90-х, але зараз з'явілася пагроза яго распаўсюду. Сусветная арганізацыя аховы здароўя ўжо палохае, што ад яго няма ніякага паратунку, ні лекаў, ні вакцыны. Няўжо ж зноў нас усіх чакае карантын? Але ці ж гэтым спужаеш Лукашэнку? Ён нават ковід перамог. У Міністэрстве аховы здароўя ўжо супакоілі ў Беларусі
Гэтага вірусу няма, і наўрад ці ён да нас дойдзе. А калі дойдзе, то Лукашенко зноў выпіша народу праверныя лекі. Трактор, хакей, лазню, козачак і, вядома ж, чарку і скварку. Водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Но не на работе. Беларусы ўжо гатовыя, вунь якое сала прадаюць. Грэх такім не полячыцца. Даже без приправы, без чеснока хочется поесть его так вот просто сало. Глядите, якое оно мягенькое. Даже без ножа, руками, як масло. Просто ўсім на зайздрасць. Відэа ўжо сабрала больш за 4 мільёны праглядаў. Аж Лукашенко пазайздросціў. Яму раздрукоўку з тиктоку прынеслі, і ён усё прачытаў. Ён жа любіць, каб толькі яго паказвалі і пра яго казалі. Таму і прывёз допінг сваім біятланістам. Президент считает так. Если может существовать в спортивном мире допинг, то он должен быть только такой. Сала ўмацовае нават сілу духа. Ад сала нават сала духа на марозе заспявае. І нават паказаў дзе. Праўда, там амёла, а не вінаград. Ды якая розніца? Ну, рыхтык беларускі салавей. Ды які там салавей? Салаўі ад зімы ўцякаюць, як збеглыя ад Лукашэнкі. Вось цяпер глядзіце з-за плота і зайздросці. І вучыцеся. Саладуха чарвікі не зняў, калі караскаўся на крэсла. А вось Сабаленка сала не заслужыла, хоць некалі і падымаў за яе Лукашенко чарку. Ды не адзін, а разам з Цяцерыным і Умкам. Теперь все у Арины есть, надо пожелать ей личного счастья, здоровья и новых побед. Давай, поздравляем. Ты хоть какое-то отношение имеешь к ним? Страна за тебя. Чаму не заслужыла? Бо не паслухалася Лукашенко і стала рэкламаваць Гуччи, а ён жа папярэджваў. Белорусы не понимают, белорусы рвутся за Гуччи, там, Версачи и прочее, дрянь и гадость. Свое надо носить, свои ткани. У нас есть все. Носите свое и приучайте детей к этому. Да што там Сабаленко, ужо нават сябрам, а расейцам не падабаецца беларуская прадукцыя. Вядома ж, не ўсім расейцам, а вытворцам малочнай прадукцыі. Мала таго, што яна таннейшая, дык яшчэ і больш якасная, кажуць. А где крахмал? А где, я извиняюсь, туалетная бумага? А где хоть какой-нибудь наполнитель? Але за беларускіх вытворцаў заступіліся ў міністэрстве сельскай гаспадаркі. Нават не ў беларускім, а ў расійскім. А вось за Умку давялося заступацца Гришко Заронку, бо пакрыўдзіў Умку президент Зеленський. Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі. На жаль. А Грыша таксама калега Умкі. Таксама верны сабака рэжыму Лукашэнкі. Праўда, Грышу Лукашенко не дазваляе на стале спаць, але затое брэша ён лепш за Умку. Ах ты ж гнида! Зеленая сопля, мразь и паскуда! Это кто ж права имеет? Может, украинский народ права имеет, который ты уничтожаешь, твои ТЦКшники, бандиты и убийцы? А то зусім абнаглелі, абнахабнічалі. Там ва Ўкраіне крымінальную справу на Лукашенку завялі. Можа, таму і стварылі ў Менску імітацыю турмы, каб прывыкаў. А дзецьмі толькі прыкрываюцца. Тут ужо прыйшлося Наталі Эйсман быць у якасці заступніцы і прыкрыць грудьмі свайго шэфа. Для нас это открытие. Ничего о таких якобы обсуждениях и намерениях не знаем, но нас это мало волнует. Мала хвалюе, але ж хвалюе, і, відаць, не так і мала. Украінцы, хлопцы сур'ёзныя. Ужо вось лукашэнкаўскіх шпіёнаў сталі лавіць проста ў Києві. Служба безпеки спільно з власною безпекою Головного управління розвідки запобігла проникненню агентки білоруського КДБ до підрозділів Сил оборони України. Шпіёнка, якая аказалася беларускай журналісткай Інай Кардаш, не магла ўтрымацца, каб не пахваліцца, што працуе на выведку. Ты хочешь мне объяснить человеку с десятилетним опытом стажа службы, как это работает? Ты хочешь меня чему-то поучить? Я думаю, что не стоит. Вось якая спакуса, не змагла стрымацца, ўсё ж такі думала, што наколькі крута гэта гучыць 10 гадоў у спецслужбах, а выйшла вось як. Узгадаўся, дарэчы, анекдоты, разам з намі тут Зміцер Лупач. Зміцер, памятаеце гэты анекдот? Так, памятаю, это яшчэ школьны анекдот. Так спадабалася хлопцу однокласніца,
што не мог ён утрымацца, так яму захацелася ёй блізкасці. І стаў он чапляцца, да дзяўчыны проста рады няма. Ну, тая не ўстаяла і кажа: «Добра, толькі нікому не кажы». Ну, тады не трэба. Як ёсць. Ну, а Лукашенко украінцы ні халер не зробяць. У яго заступнік круцейшы. Не тое, што за КДБ, а нават за ФСБ. Сам Дональд Трамп. У Раду міру яго запрасіў. Гэта нічога, што спачатку Беларусь паблыталі з Бельгіяй, бывае. Там нават Антарктыду з Грэнландыяй паблыталі. Змясцілі пінгвіна побач з Трампам. А можа, гэта Трамп так Лукашенку паказаў, як яны ідуць разам Грэнландыю дзяліць? Ды з якіх 4 пазіцый ўсё ж таки рыхтуецца напад? Это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Трамп нават у соцсетках Рады міру Лукашенку прывітаў. А яшчэ ён узлаваўся на Макрона, пагражае санкцыямі супраць французскіх вінаў. Іхныя фермеры ўжо б'юць трывогу. Але ж Лукашенку і тут суцэльны профіт. Які, спытаем у Змітра Лупача. Зміцер, прывітанне, ўсё ж таки, пра што гаворка? Прывітанне. Ну, Лукашенку наогул шанцуе к тапельцу. Здаецца, ўсё яму ўжо не выкруціцца, але, відаць, Лукашенко ў свой час у копышы ў кашульцы нарадзіўся. І тут яму то Бен Ладен ударыць у гандлёвы цэнтр, то яшчэ якія чехоты ў свеце здарыцца. А не здарыцца, дык Лукашенко сам арганізуе, як Дмітро ў 2010 годзе. І што ён зараз прыдумае? А зараз ён будзе прадаваць віно ў Штаты. Пладова-выгаднае? Так, вось глядзіце. Глядзім. Каб наладзіць экспарт віна ў Злучаныя Штаты, Лукашенку дужа і напружвацца не трэба. Вунь колькі заводу яго зараз прастойвае. У свой час працавалі на поўную магутнасць у 3 змены. Ды так добра, што вымерла вясковае насельніцтва. Шмат у чым дзякуючы працы гэтых заводаў. Бо спажываў народ эту прадукцыю часам без меры. Не выключэннем была тут і радня Лукашэнкі. У 2006 годзе маскоўскі камсамолец на фоне чарговай газавай вайны публікаваў пра гэта цэлы рэпартаж. Журналістка апісала лёс ягоных сваякоў к чараду галечы, п'янства і трагедый. Дзядзька Фёдор Лукашенка неаднаразова сядзеў у турме за гвалт, жыў у разбураным доме і злоўжываў алкаголем. Яго сын Тимофей, стрэечны брат Лукашэнкі, п'яным захлынуўся ў Лужыне. Дачка Ларыса, стрэечная сястра, загінула пад камбайнам, бо п'яная заснула ў кукурудзе. Але сам Лукашенко алкаголю амаль не ўжывае. Ну, я чак не п'юшы. Чарку кульнуць Лукашенко, вядома, можа, але ў гарэлку ніколі не ўлягаў. Народ такіх кіраўнікоў любіць. Выпіць часам трэба, а галоўнае не напівацца. Але это датычыць кіраўніка. Простаму народу співацца дазваляецца. Нібы і караюць п'яніц, але так мякка, па-бацькоўску. Недарэмна ж нават і віно такое ёсць, бацькоўскае. Беларускія прадпрыемствы віно рабіць умеюць, і справа не ў смаку ды якасці, а ў назвах. Яны гучаць як песня. Волшебная флейта, вкус любви, для милых дам, вечный зов, последнее утро. Былі назвы па-беларуску: смачная, крыжачок, паўлінка, скарб радзівіла, цудоўная, водар мяты. Водар мяты выпускаў яшчэ ў 90-х пасвільскі завод на Глыбоччыне. Кіраваў ім былы першы сакратар райкама. Каму ж яшчэ даверыць такую адказную справу? Пра это віно на Глыбоччыне склалі нават рэкламны слоган: «Марс і Снікерс разам взяты, не заменіць водар мяты». А Ілаўскі завод, які славіўся на цэлае наваколле, сярод іншага там рабілі віно IQ, а якую там рэкламу сваёй прадукцыі знялі. Вдохните аромат наших напитков, пригубите наш продукт, и вы ощутите прохладу кристальных родников, запах лесных ягод, благоухание садов. Абавязкова трэба перакласці на англійскую мову і паказаць Трампу, і прасачыць, каб слюной не падавіўся. Таму французскія віны Беларусь заменіць як піць даць. Да і Парыж там свой ёсць, і віны нават падпісаныя як французскія. Праўда, прадавачка пасля патлумачыла, што это фруктовае. Але французскія падыходзяць лепш, тым больш у Парыж. Адзінае, што трэба зрабіць, это адаптаваць назвы. Трэба пачаць выпускаць «Трамп і я», «Грэнландыя», «Вочы Міланні», «Слёзы Мадуры», «Удачная здзелка», «Сонны Джо», «Світанак над Белым домам», «Трамплін». Прапаноўвайце ў каментарах свае назвы, і мы данясём іх да беларускіх вытворцаў. Зміцер Лупач, прабел.
А яшчэ Лукашенко можа нават далучыцца да санкцый супраць расійскіх танкераў і затрымліваць іх наўпрост у водах Беларусі. Беларусі ж няма мора, скажаце вы, а дарэмна. Тут ёсць свая служба з катарамі, матросамі і нават мічманамі. Хай толькі сунецца які танкер, спыняць адразу. І Трамп Лукашенку таксама падгуляў. Дзякуючы сваёй палітыцы знізіў курс долара. І цяпер Лукашенко нарэшце можа пахваліцца заробкам не тое, што па 500, нават па 1000 долараў. Бо такія афіцыйныя звесткі Белстата, і толькі паспрабуйце з гэтым паспрачацца. Ну, а гэты заробак Лукашенко яшчэ 15 гадоў таму обяцаў. К 2015 году мы должны приблизить размеры заработной платы к 1000 долларов в эквиваленте. Это самые высокие в нашей истории темпы роста зарплаты и доходов населения. І яшчэ пра Трампа і Лукашенко. У іх збліжэнні вінаваты, як аказалася, нарвежскі Нобелеўскі камітэт. Мала таго, што не даў Нобеля Трампу, дык прысудзіў яго венесуэльскай апозіцыянерцы. А мог бы і беларускай, у нас таксама такая кандидатка ёсць. Как вы знаете, ну или не знаете, я и Мария Карина Мачадо были конкурентками на Нобелевскую премию мира в 2025 году. Меня на премию мира выдвигали авторитетные международные антивоенные общественные организации. Вядома ж, ні лукашэнкаўскія, ні офісныя журналісты пра гэта не паведамілі. А атрымай прэмію Вольга, яна перадала яе Трампу. Той бы надзеў Лукашенку мяшок на галаву і даставіў бы яго ў суд, а ў Беларусі б змяніўся рэжым. Вот получила Мария премию, и внезапно диктатора Венесуэлы Мадуро увезли в тюрьму в наручниках и с мешком на голове. А получи эту премию я, мы бы с вами уже открывали шампанское. Живи Беларусь! Вось, такі просты план правалілі гэтыя еўрапейцы. Але ёсць яшчэ ў іх шанец у наступным годзе. Будзем спадзявацца, а раптам атрымаецца. На гэтай шчаслівай ноце мы развітваемся, але не назаўжды. Праз тыдзень сустрэнемся. Калі для вас гэта бяспечна, абавязкова падпісвайцеся на канал. Дзяліцеся відэа з сябрамі, цісніце падабайкі, бо гэта прасуне відэа. Яшчэ больш людзей даведаецца праўду. Да наступнай сустрэчы!